6 гадоў таму дырэктар італьянскай кампаніі Луиджи Лопес і падумаць не мог, што будзе адкрываць у Беларусі вытворчы цэх на 3000 квадратных метраў і кіраваць штатам у 80 чалавек. Усё пачыналася з арендаваных плошчаў і першых 7 супрацоўнікаў. Ключавую ролю ў гэтым адыграла выгаднае геаграфічнае становішча, кажа Луиджи. Мы з'яўляемся рэзідэнтамі свабоднай эканамічнай зоны Брэст і знаходзімся ў 2 кроках ад Еўропы, в непасрэднай блізкасці з Расіяй. Гэта дазваляе нам імпартаваць з Еўропы неабходную сыравіну для вытворчасці і экспартаваць гатовую прадукцыю расійскім кліентам, пастаўкі якіх складаюць 95%. І Беларусь у гэтым ланцужку стратэгічна важна. Кампанія займаецца вытворчасцю халадзільных вітрын і фурнітуры. Акрамя ўласнай сыравіны выкарыстоўваюць і беларускія матэрыялы. Але самае каштоўнае ў кампаніі – гэта людзі, кажа кіраўніцтва. Амаль усе супрацоўнікі беларусы. Тацяна Купрыянюк – адна з тых першых 7 чалавек, хто працуе на прадпрыемстве з першага дня. І сёння ўсім задаволена. У нас с самого начала полный соцпакет. Полный. Оплачивается страховка медицинская. Неплохая по городу зарплата даже. Растет зарплата. Вот даже с 1 сентября у нас обещают поднять. На дасягнутым кампанія спыняцца не збіраецца і плануе пашырацца. А значыць, будзе павялічваць і колькасць новых працоўных месцаў для жыхароў Брэсцкай вобласці. У наступным годзе мы плануем пабудаваць такі ж вытворчы цэх толькі на 6000 квадратных метраў. Гэта азначае, што мы як мінімум падвоім колькасць працоўных месцаў. Мы наймаем на працу беларусаў, і яны ўсе адказваюць нашым запытам. Таксама у нас ёсць свая праграма прафесійнай падрыхтоўкі, калі чалавек толькі прыходзіць да нас на працу. Гэта самы лепшы прыклад таго, як італьянцы вядуць свой бізнес. Палітыка італьянскага прадпрымальніцтва, як у сябе на радзіме, так і за мяжой, гэта не толькі жаданне атрымаць даход, але і жаданне падзяліцца гэтым даходам з усімі. Усяго за першае паўгоддзе 2018-го ў Брэсцкай вобласці за кошт стварэння новых прадпрыемстваў ужо працаўладкавана 2720 чалавек. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія Брэст.